Ізневіч Марыта, 5 клас. Мікола Чарняўскі, горкі ўспамін. Капрыза лусту хлеба на пясок, узяўшы з рук матулі, кінуў. Не буду есці, хлеб даўно засох. Ты што, сынок, ён толькі з магазина. Дай мне свяжэйшы, гэты еш сама. Ты што, сыночак, хіба ж так гавораць? Другая партызанская зіма ёй прыгадалася былой дзяўчынцы хворай. Шпіталь, зямлянка, шэрань па кутах, схуднелі дзеці, быццам чарацінкі. Гараць паленцы, булькае вада, навар для хворых, супу 3 крупінкі. Ні кроп, ні хлеба. Хочаш, грэйся, спі, астаткі дзецям, а вакол засады. Зайшоў схуднелы бацька. Пацярпі, пайду па хлеб, дадзім хваробе рады. Пайшоў. Яна ж, не верачы ні ў што, у цені сполахі глядзела слепа, і як усе ў зямлянцы сцюжнай той прасіла шэптам, нібы ў гарачцы, хлеба. Мінула ноч, і дзень падаўся ўслед, як слёзы сырасць капалі са столі. І тут прынеслі сала ім, прынеслі хлеб. А бацька не зайшоў ужо ніколі. Эх, любы сынку, што табе сказаць? Сказаць была сухой скарынцы рада. Ці зразумееш, каб не паўтараць такое вось? Глушыць матулі радасць? Ты, сын, шчаслівы, у цябе ўсё ёсць. Матуліна пяшчота, хлеб да хлеба, усмешка таты, сонца, весялосць. Ды ўсё-ткі хлебам грэбаваць не трэба. Пайду па хлеб. Заныла пад грудзьмі, успомнілася горкая бяседа. Рашуча загадала: падымі, мне сорам, сынку, ты забыў пра дзеда.